Ну что, браты и сестры, зноўку з вами я, Микита. Я працягваю сваю поездку по Рассонскім раёне. Я знаходжуся зараз у вёсцы Сяляўшчына, а перадо мною, перад вами возера Сяляўскае. Я тут яшчэ ніколі не быў, гэта мой першы раз на гэтым возеры. Нават не ведаю, што вам тут пра яго расказаць, што сказаць. Калісьці, канешне, я бачыў яго на мапах, а тут ось я праязджаў на ровары, круціў свае педалі, і вось гляджу, нешта там паблёсквае. Пад'ехаў точно. Гэта возера Сяляўскае. Просто паглядзіце, якая тут прыгажосць. Шмат расліннасці, аблокі, вода синяя, небо синее, навокал усё зялёнае, птушкі пяюць і стрыкозы. Іх тут шмат, іх тут сотні. Яны, канешне, маленькія, яны тут не памяшчаюцца ў камеру, у кадры іх тут не бачна, але просто паверьце, іх тут мноства. Самых розных стрыкозах і яшчэ нейкія малюханькія рыбкі плаваюць. Просто прыгажосць.